Гледзячы на дамы за моёй спіной, некаторыя могуць не здагадацца, што мы знаходзімся ў Менску. Для многіх Менск – гэта мора шэрых безаблічных панелек з невялічкім астраўком сталінскага ампіру. Але мала хто ведае, што ў плане архітэктурных рашэнняў у некаторых аспектах Менск з'яўляецца станоўчым міжнародным прыкладам. Як змяніліся дамы і кварталы, у якіх мы жывем, і іх асяроддзя? Як прымаецца рашэнне аб забудове Менску і як будзе выглядаць сталіца ў агляднай будучыні? У эфіры перадача «Шчыра кажучы». З вамі Станіслав Вашкевіч і Арына Маліноўская. І сёння мы абмяркуем з экспертамі і інсайдерамі, як фармуецца сучасная беларуская архітэктура. Квартира, в которой мы находимся, дом у Чижа, 304 квадратных метра, без отделки. Стоит она почти $1 миллион. Ему понравилась методология, которую он увидел во Франции, и, в общем, начали строиться заводы, которые производили крупнопанельные объекты. Вся наша современная отрасль, она основана на тех сериях, которые появились в конце 60-х годов. Слепянская водная система, блескучее решение, архитектурное. Унікальна ўдалае архітэктурнае рашэнне гораду на прасторах Еўропы і былога Савецкага Саюзу. Гэткае меркаванне пра Менск гучыць з вуснаў некаторых адмыслоўцаў не ў сувязі з шырокімі вуліцамі і будынкамі сталінскага ампіру, якія стандартна лічацца візітнай карткай Менску. Хаця, дарэчы, адзін з заснавальнікаў сталінскага неакласіцызму гэта беларускі архітэктар Іван Жаўтоўскі. Але не, у сусветную энцыклапедыю архітэктуры беларуская сталіца потрапіла з іншай прычыны. Менск у 60-е, 70-е гады абсалютна справядліва лічыўся узорным горадам сацыялізма, дзякуючы унікальнаму мінскаму водна-зялёнаму дыаметру, які ўвайшоў у многія даведнікі на сусветным узроўні. Была блескучая ідэя, што от края кольцевой до супрацьлеглого края кольцевой ты можешь пройти всеми берегами Свіслача и водосховищу и нигде не перасекчы транспортные артерии. Сёння тыя трасы, што перасякаюць Свіслач, ідуць над паркамі па высокіх мастах. Для того, каб стварыць бесперапынную зялёную паласу, якая працінала ўвесь горад, некаторыя раёны Менску, якія раней былі жылымі, але іх зруйнавалі падчас вайны, не аднаўлялі, а засаджвалі дрэвамі. Для того, каб ператварыць малаводную Свіслач у паўнацэнную водную артэрыю, туды пусцілі ваду з ракі Вілія, што на паўночным захадзе Беларусі. Для гэтага на Віліі пабудавалі вадасховішча Вілейскае, а ад яго канал з помпамі, праз які вада зацякае ў Свіслач. Будаўніцтва гэтага каналу заняло 8 гадоў. Праспект, званы цяпер Пабядзіцеляў, прадугледжваўся як так званая паркавая магістраль. Пасярэдзіне, там, дзе праезжая частка, шоў бульвар, 2 рады каштанаў. І яна так называлася. Потым у 70-х, 80-х гадах ад цэнтральнай водна-зялёнай лініі, якая ідзе з паўночнага захаду на паўднёвы ўсход, правялі яшчэ 2 вялікія водна-паркавыя дугі. Левы паўкруг – гэта лошыцкая водна-паркавая сістэма, якая, дарэчы, пакуль была пабудаваная толькі напалову. А справа – Сляпянская. Сляпянская водная сістэма, блескучае рашэнне, архітэктурнае, з гэтым каскадам вады і з гэтымі паркамі. І вось тут вот мы бачым вось гэтыя рэшты тых колішніх рашэнняў так званых ландшафтнікаў, якія выязджалі на месца, якія стваралі гэтыя ландшафты, якія на маіх вачах калегі бацькава там лепілі з пластыліна, як будзе перацякаць вада. Гэта быў прадмет гонара беларускай школы архітэктуры, гэта ўвага да ландшафту і цікавыя вось гэтыя гуманныя такія рашэнні. Уздоўж водна-зялёнага дыяметру ад праспекту Пераможцаў да Партызанскага будаваліся і кварталы для якаснага жыцця, распавядае гісторык архітэктуры Сергей Харэўскі. Прыклады гэтай ранняй савецкай спробы стварыць узорны горад камунізму бачныя сёння па Асмалоўцы, пабудаванай нямецкімі палоннымі ў канцы 40-х для найвышэйшага мясцовага начальства. Гэта 3 было тыпавых праекта, ну і стылістыка фактычна пазычаная у заходнееўрапейскага вось этого арсенала стылістычнага. Вось гэтыя будынкі рабіў акадэмік архітэктуры Паруснікаў, які на праспекце пабудаваў вось гэтыя славутыя дамы, дзе універсам цэнтральны і насупраць. Это вялікі быў архітэктар. Ну і мы бачым вось эту увагу да дэталяў, вось эту апрацоўку. Звярніце ўвагу на
вынос вот этих карнизов, брылёў, крокаў. І там таксама не цячэ вода па Функцыянал, так? І тут яно ўсё вельмі функцыянальна. І в сэнсе санітарных нормаў недараўнальна больш здаровае жыллё. Але і на жыллё для звычайных працоўных сталінскія праектанты ў першыя гады пасля Другой сусветнай вайны не скупіліся. Дамы для рабочых трактарнага заводу, якія будаваліся адначасова з самім прадпрыемствам, нагадваюць заходнееўрапейскія буржуазныя кварталы. З той толькі выгоднай розніцай, што яны патанаюць у зеляніне менскага воднага дыяметру. Трактарны пасёлак, а што пра яго можна сказаць? Тое самае, гэта праекты, якія бралі, як тады уяўлялася, перадавы, вось это заходні арсенал стылістычны і прадугледжваўся такі рай на зямлі, вось в гэтых палаццо, нібыта італьянскіх, там, да, з патіо, внутреннымі дворікамі, павінна была жыць эліта трактарабудаўнікаў. Не кажучы ўжо пра тое, што Смалоўку і трактарны будавалі нямецкія военнапалонныя, кваліфікаваныя, якіх не толькі которых взяли в палон падчас баявых дзеянняў. Але ў другой палове 50-х савецкае начальства зразумела, што на будаўніцтва рая на зямлі пакуль няма ані часу, ані рэсурсаў. Планаваную райскую забудову Менска адклалі на потым да наступлення камунізма, а для рассялення ўсё новых хваляў людзей, што сцякаліся пад імклівую індустрыялізацыю беларускай сталіцы, пачалі будаваць часовае жыллё, паводле прынцыпаў французскага архітэктара Ле Корбузье. В 1957, кажется, году было издано постановление о борьбе с излишествами в архитектуре. Когда начало строиться такое индустриальное жилье, в общем, Хрущев съездил по миру, начал ездить, решил поднабраться немножко опыта. Ему очень понравился принцип вот этого панельного домостроения, который он видел во Франции, значит, модульного, которое позволяло решать жилищную проблему. Потому что у него реально стояла острая жилищная проблема. Надо понимать, что десятилетия после войны люди в Минске жили в землянках. И вот там в бараках, в каких-то совершенно невыносимых условиях. Потому что вот это жилье, которое строили сталинское, в него заселяли в основном, в общем, какую-то номенклатуру, элиту, там, ученых, там, писателей, там, политическую какую-то номенклатуру партийную и так далее. А большинство людей жило, в общем, в таких, мягко говоря, некомфортных условиях. Вот. И в таком состоянии жил, в общем-то, весь Советский Союз, потому что люди плодились, размножались, и требовалось индустриальное строительство для того, чтобы решать жилищную проблему. Вот Хрущев поставил для себя такую задачу. Значит, ему понравилась методология, которую он увидел во Франции, и, в общем, начали строиться заводы, которые производили крупнопанельные, значит, объекты. И целый ряд проектов появилось так называемых хрущевок. Вот, хотя, в общем, это терминологический вопрос, потому что ранее хрущевки из кирпича строились, а потом уже появилась панельная. Строительства. Адзін з першых тыпавых будынкаў сучаснага тыпу, 9-павярховік серыі МК-9, з'явіўся ў 65-м годзе на бульвары Шаўчэнкі. У 68-м прыйшла серыя М464, напрыклад, вежы на партызанскім праспекце. А з сярэдзіны 70-х пачалі будаваць дамы М11190, якія ўтварылі мікрараёны Паўднёвы Захад, Уручча, Каменная Горка. З 70-х гадоў пачалі будаваць таксама больш прасунутыя каркасна-блочныя дамы. У адрозненне ад панелек, дзе ўсе сцены нясучыя, у каркасніках вага ляжыць на бетонным скелеце. Знешнія сцены ў каркасе можна заліваць любым матэрыялам, напрыклад, цэглай, а ўнутраныя сцены можна зносіць і ставіць новыя ў такой планіроўцы, якая падабаецца гаспадару кватэры. Дагэтуль сталіца, па сутнасці, забудоўваецца паводле мадэляў, распрацаваных у 70-х, распавядае архітэктар Дмітрый Задорын. Хаця ў апошнія 10 гадоў і ў гэтых тыповых коробках мы пачынаем назіраць разнастайнасць паводле колераў ды асобных элементаў, а таксама ўдасканаленні функционалу и комфорту. Вся наша современная отрасль, она основана на тех сериях, которые появились в конце 60-х годов и в 70-е годы. Но этот процесс, он на самом деле, он завершился в общих чертах в середине 70-х годов. То, в чем проигрывает наш город западным городам, это полным отсутствием динамики в этой типологии. У сярэдзіне нулявых наступае новы перыяд. Цяпер Александр Лукашенко пачынае раздаваць некаторыя менскія землі на водкуп набліжаным да сябе бізнэсоўцам. Тыя пачынаюць спрабаваць разнастаяць выгляд сваіх будынкаў, але ў сцяж пры дапамозе збольшага тых жа савецкіх тэхналогіяў.
А вось калі пачалася такая постсоветская разнастайнасць? Ну, я думаю, что вся эта история началась где-то с нулевых годов, потому что все 90-е был очень интересный такой период, когда работает ДСК, работает домостроительные комбинаты, и, в общем-то, все советские технологии, методологии проектные продолжаются, и никаких изменений не происходит. Но, тем не менее, уже появились такие первые богатые люди, там банкиры какие-нибудь еще, которые уже вот так, надо что-то интересное себе. Вот мы там решили себе построить дом, и берется какой-нибудь архитектор, и давай, значит, что-нибудь там нам проектируй и строй. Адзін з самых вядомых прыкладаў, калі бізнэсоўцу далі поўны прастор для фантазіі без належнага кантролю з боку гарадскога камітэту па архітэктуры, гэта каркаснік, які ўзвышаецца над Менскай Нямігай, вядомы ў народзе як дом Чижа. Адмыслоўцы ўглядаюць у яго круглых формах элементы сярэдняморскага паўднёвага стылю пасярод кварталу, які раней быў адмыслова стылізаваны пад менавіта цэнтральнаеўрапейскі стары горад. Теоретически он бы неплохо смотрелся где-нибудь там, не знаю, в Малиновке, там, в Каменной Горке. Вот он был бы там вполне уместен в той архитектуре, которая его окружает. В этом месте он противоречит архитектуре центра города, он разрушает ансамбль Троицкого предместья. Значит, он как бы нависает, он не масштабен, в принципе, вот всей окружающей городской застройки. Он слишком большой, слишком высокий и слишком инородная архитектура его относительно тех ансамблей архитектурных, которые его окружают, самоштабных. Это Троицкое предместье, это Верхний город, и это даже проспект Победителей Машерова, который, значит, вот как бы долгое время существовал как сформировавшийся ансамбль вот этих ритм высотных зданий. Значит, архитектура этого дома Чижа, она полностью, в общем-то, противоречит всем окружающим пространствам. Это может быть до места где-нибудь в Саудовской Аравии, там, где зусім іншыя умовы кліматычнай. Архітэктар дому Чижа Олег Латкін у сваю абарону ў інтэрв'ю Тутбаю казаў, што ён хацеў зрабіць праект крыху іншым. У тым ліку выканаць яго ў колерах, якія больш бы пасавалі да наваколля. Але, маўляў, не мог дастукацца да Юрыя Чижа, які быў заняты іншымі сваімі праектамі. Праект узгаднялі вельмі другарадныя людзі, ужылі керамічны граніт не белага, як у праекце, а бежавага колеру. А дом жа працягвае белы, будынак на Старажоўскай, але мне сказалі, што я маленькі чалавек, каб не лез сюды. У заказніка праекта стаялі падобныя дзве задачы. Па-першае, задаволіць жаданні мэтавай аўдыторыі, вядомай пад стэрэатыпнай назвай «Новыя рускія», якая хацела максімальна выдзеліцца з наваколля. А па-другое, атрымаць максімальную аддачу ад гэтага кавалка зямлі за кошт высотнасці, уставіць у яго максімальную колькасць кватэраў. Іх у гэтым доме 235. У 2016 годзе жыллё тут набыла нобелеўскі лаўрэат Святлана Алексеевич. Квартира, в которой мы находимся, дому Чижа, 304 квадратных метра, без отделки. Она продается в течение 2 лет, на нее есть спрос, ее ездят, смотрят. Стоит она почти $1 000 000, $820 000 заявленная стоимость в рекламе. И на нее существует спрос. А чому тоді 2 роки не начекається? Этот покупатель еще не принял решение купить именно в Беларуси, именно эту квартиру, своего рода пентхаус. А скільки квартир тут пустує? Около 50% дома заселено. А распродано порядка 95-99% квартир. Но таких квартир, как эта, без отделки, я думаю, около 30% точно на сегодняшний момент просто стоят, пустуют, обогреваются. Они теплые, видите, мы сейчас ходим в них. Но когда в них будут делать ремонт, это неизвестно. Возможно, и никогда их будут перепродавать из рук в руки. На думку Сергея Харэўскага, дом не заселены з-за шэрагу хібаў, якія, апрача стылістычнай неадпаведнасці раёну, не ўлічваюць тутэйшых кліматычных умоваў. Анахронізм з савецкіх часоў, так званая стужкавая забудова. Без разрываў разам з гэтым домам на Ціслачы утварыўся новы ландшафт, які не рассечаны, і атрымліваецца то, што мы называем салярызацыяй, працінання сонцам, так? Вентыляцыя паміж вонкавым і дваровым фасадам адсутнічае. З гэтага боку ўсё асветлена сонцам, дваровыя фасады ў вечнай цені. Няма належнай вентыляцыі, няма належнай салярызацыі, асвятлення. Гіганцкая гара стварыла бетона, а грамадную цень, якая кладецца аж да вуліцы Богдановича. Это весь час чорныя двары, дзе зрабілі дзіцячыя пляцоўкі, дзе дзеці не гуляюцца, бо там неўтульна і скразняк. Скразнякі ўтвараюцца ў выніку так званых аэрадынамічных трубаў, калі вецер не проста пролятае, а ён блукае вось в гэтых дамах.
і свішча весь час у гэтыя арачныя праходы. Яшчэ адзін прыклад, калі забудоўнік, набліжаны да Александра Лукашенка, вырашыў максімізаваць прыбытак за кошт зніжэння якасці і парушэння заяўленага праекту, а архітэктурныя ўлады горада нічога не змаглі з ім зрабіць, гэта Маяк Менску. Дана Холдинг атрымала пад яго беспрэцэдэнтныя льготы фармальна ў выніку гэтак званага міжнароднага конкурсу, на якім сербы прэзентавалі футурыстычны звышкамфортны праект, у якім былі знакамітыя незрэалізаваныя водныя каналы з гандоламі. У выніку будынкі выглядаюць зусім інакш, чым на праекце, а ў справе асяроддзя жыхароў проста падманулі. Пасля таго, як яны купілі кватэры, у тых месцах вакол дамоў, дзе мелі быць паркоўкі ды зялёныя зоны, забудоўнік узвёў новыя шматпавярховікі. Людзі, якія там жывуць, ужо енчыць няма рады там за это даны мол, усе ставяць у іх у дварах гэтыя машыны. А вы же бачыце, паркоўка ёсць. Ну, там бракуе, потому что она нерегуляваная, она просто не прадугледжана. Сэкономілі, замест того, каб рабіць вбудаваныя адразу падземныя гаражы на кожную кватэру, яны разлічваюць, што пытанне паркінга это уже не іх праблема. У 2011 годзе камітэт дзяржкантролю перадаў скаргі гарадскіх уладаў на забудоўніка Александру Лукашенку. Замоўца, не маючы досведу праектавання такіх аб'ектаў, не знайшоўшы згоды з гарадскімі ўладамі, распрацоўваў праект забудовы ўласнымі сіламі без прыцягнення сталічных праектавых арганізацыяў. На гэта было выдаткавана шмат часу і пацягнула масу неўзгодненасцяў. Менскі гарвыканкам незамоўца ўвесь час спрачаюцца ў будаўніцтве інжынерна-транспартавай і сацыяльнай інфраструктуры. Лукашенко, аднак, звінаваціў гарадскія ўлады ў тым, што яны перашкаджаюць працаваць інвестару, у якога, дарэчы, намеснікам дырэктара была жонка Віктара Лукашэнкі. І даручыў тагачаснаму кіраўніку сваёй адміністрацыі Макею звольніць старшыню сталічнага камітэту па архітэктуры ды будаўніцтве Віктара Нікіціна разам з усёй яго камандай. Што датычыць усяго будаўнічага комплексу, пракантралюйце, Владзімір Владзімірович, усе павінны быць выразаныя, пачынаючы з Нікіціна і заканчваючы сакратарамі. Сучасны Менск мне падабаецца, горад, якім я нарадзіўся і пражыў ужо больш за 53 гады. Іншая рэч, што многае можна было б зрабіць лепш. Многія памылкі, яны відавочны. Праз непразрыстасць этой сферы, праз непразрыстасць вот этого адміністравання і полное ігнараванне не толькі грамадскага меркавання, але экспертнага меркавання. Мы пярэчылі катэгарычна будаўніцтву паркінга на Немізе. Мы пярэчылі будаўніцтву кемпінскага, не кемпінскага. Мы пярэчылі будаўніцтву дома Чижа і хаяту, не хаяту на Камсамольскім возеры. І час паказаў, што эксперты і грамадскасць мелі рацыю. Пры гэтым адмыслоўцы адзначаюць, што ў апошнія гады беларуская архітэктурная школа нарэшце пачынае фармавацца, перадусім на ўскрайках сталіцы. Вось хіт-парад самых цікавых будынкаў і жыллёвых комплексаў сучаснага Менску ад нашых суразмоўцаў. На думку нашых адмыслоўцаў, падобныя кварталы з часам будуць перамяшчацца і бліжэй да цэнтру Менска, на замену панелькам, якія паступова будуць прыходзіць у нягоднасць. Але гэта, на іх думку, пачнецца пасля комплексных рэформаў у краіне. Бо ўсе асноўныя хібы сённяшняй архітэктуры Менску, паводле іх, ад беднасці і адсутнасці празрыстага падзелу ўладаў.